Зюзя – заступнік зімы. Гэта сівы барадаты дзядок у белым цёплым адзенні, але сам ён холаду не баіцца, таму ходзіць без шапкі і ботаў. У яго заўсёды з сабой вялікая жалезная булава. Зюзя жыве ў лесе, але часам прыходзіць у вёску. Тады ён моцна б'е булавой аб які-небудзь пень, замаражвае вокна, рэкі, і папярэджвае людзей, каб рыхтаваліся да суровай зімы. Каб задобрыць Зюзю на каляды на мацнейшы мароз, яму пакідаць куцю. Гэта каша з пяроўкі, якую гатуюць у печы, а потым кладуць мёд і пакідаць на ноч. Зюзя яе вельмі любіць.